веды в сучасным свете. У информационной цивилизации стане вызначальным. Яго першапачатковае значэнне раздзел узнаўлення. Бо што такое артэрыя? Адлюстраванне рэчаіснасці чалавека. Вянок. Галаўны ўбор з кветак, галін ці зеляніны, які меў вялікае абрадавае і рэлігійнае значэнне. Даследчыкі лічаць, што выкарыстанне вянка перадусім было звязана з магічным асэнсаваннем яго формы. Менавіта кругласць вянка абумовіла яго ахоўную ролю, калі вянок аберагаў ад нячыстай сілы, хваробы і чарадзейства. Вянок належыць да ліку асноўных атрыбутаў вяселля. Галоўны сімвалічны сэнс вянка маладой – гэта ўвасабленне дзявоцкасці. Таксама вянок выступаў як абавязковы атрыбут купальскіх ігрышаў. Яго надзявалі на галаву, перакідвалі праз вогнішча, але найбольш была пашырана варажба з пусканнем вянка па вадзе. Вобраз вянка меў вялікае значэнне ў абраднасці беларусаў, выступаючы як перажытак салярнага культу і спрыяючы замаўленню урадлівасці і дабрабыту. Вянок на Беларусі захаваў таксама і старажытны сэнс ушанавання герояў, сімволіку славы. Вялікдзень альбо Пасха – хрысціянскае свята ў гонар уваскрашэння Ісуса Хрыста. Вясна дорыць нам найвялікшае свята беларускага народнага і хрысціянскага календара. Вялікдзень. У ім злучыліся, знітаваліся старажытныя дахрысціянскія і хрысціянскія абрады, звычаі і вераванні. Вялікдзень – самая доўгачаканая і радасная свята ў хрысціян, якое прыходзіла пасля працяглага 7-тыднёвага посту. На працягу апошняга перадвелікоднага тыдня трэба было прыбраць і ўпрыгожыць вуліцу, падворак і дом. Асабліва вылучаўся чысты чацвер, у які па народным звычаі патрэбна памыцца да ўзыходу сонца, каб быць здаровымі і бадзёрымі на працягу ўсяго года. Прыбіранне завяршалі ў чацвер да паўдня, бо пятніца – у свядомасці людзей асаблівы дзень, дзень распяцця Ісуса Хрыста. У пятніцу захоўвалі строгі пост і ішлі на споведь. У праваслаўных храмах у Вялікую пятніцу выносіцца для агульнага пакланення плашчаніца з выявамі ран Господа. Яна сімвалізуе пахавальнае палотнішча, у якое, згодна з Евангеллем, было загорнута цела знятага з крыжа Ісуса Хрыста. У суботу усе, хто мог, ішлі на святочную службу ў храм. Тыя ж, хто заставаўся дома, не клаліся спаць, а чакалі, калі апоўначы зазваняць званы і паведаміць усім, што Хрыстос уваскрос. У народзе жыло перакананне, што ад гэтага звону абуджаецца наваколле пасля зімы і спявае салавей, наймілейшая Богу птушка. Пасля пачынаецца хрэсны ход, які сімвалізуе сустрэчу з Господам па-за сценамі храма. Напярэдадні Вялікадня, ці на самым яго пачатку, людзі неслі асвячаць у храм розныя стравы. Галоўная абрадавая страва на Вялікдзень – гэта пірагі і чырвоныя яйкі, якія на Беларусі традыцыйна фарбуюць у адвары шалупіння цыбулі. Пасля абеду пачыналіся песні, скокі, гульні і гушканні на арэлях. Але самая любімая і самая распаўсюджаная забава ў Вялікоднае свята – гульня ў біткі. Удзельнікі стукаюцца адзін з адным святочнымі яйкамі і перамагае той, у каго яйка застанецца цэлым. Яркая адметнасць Вялікадня на Беларусі – гэта валачобніцтва. Валачобнікі абыходзілі кожны гаспадарскі двор, несучы гаспадарам веру ў лепшую будучыню і пажаданне добрага здароўя, згоды ў сям'і і ўрадлівасці на ніве. –